Дзяржаўная установа Уздзенскі раённы гісторыка-краязнаўчы музей была заснавана ў 1981 годзе, адкрыта для наведвальнікаў у 1986 годзе. Незабыўнае падарожжа па залах чакае кожнага наведвальніка. У музейным зборы ёсць багаты матэрыял, які характарызуе побыт насельніцтва раёна, рамесную, мануфактурную вытворчасць, асвету, культуру таго часу. Шматлікія матэрыялы музея звязаны з тэмай Вялікая айчынная вайна. Гэта улёткі, дакументы, зброя, баявыя ўзнагароды, лісты з фронту, асабістыя рэчы кіраўнікоў і радавых удзельнікаў Вялікай айчыннай вайны. Яны адлюстроўваюць падпольны партызанскі рух, зверствы фашыстаў у адносінах да мірнага насельніцтва, вызваленне раёна ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. У раздзеле «Народнае мастацтва» дэманструюцца вырабы майстроў кавальскага і ганчарнага рамёстваў, ткацтва і вышыўкі, разьбы па дрэве, пляцення, багатая калекцыя глінянай цацкі. У музеі знаходзіцца багаты матэрыял аб пісьменніках, навукоўцах, заслужаных дзеячах культуры. Уздзеншчына нездарма лічыцца беларускім парнасам, бо яна ўзбагаціла сусветную культуру яркімі талентамі, пачынаючы ад Фадзея Булгарына, Кандрата Крапівы, Пятра Глебкі і да сённяшніх творцаў. Захапляльным з'яўляецца знаёмства з флорай і фаунай роднага краю. Тут экспануюцца асноўныя віды расліннага і жывёльнага свету. Незабыўным будзе наведванне асобай экспазіцыі «Сялянская хата 19 стагоддзя», дзе можна дакрануцца да прадметаў мінулага, бясконца чэрпаць інфармацыю пра жыццё і традыцыі нашых продкаў. Музей прапануе разнастайныя формы працы з наведвальнікамі. Значнай падзеяй у жыцці раёна і музея было правядзенне першага рэспубліканскага мастацкага пленэру на Уздзенскай зямлі гістарычнымі сцяжынкамі Уздзеншчыны, які быў прысвечаны знамянальным датам у спадчыне маёнтка Кухцічы. Паспяхова стартаваў на Уздзеншчыне новы рэгіянальны праект «Роднай Міншчыне прысвячаецца», які прадставіў творчасць сталічных мастакоў. Да 80-годдзя з дня нараджэння Міхася Рагалевіча былі наладжаны выстаўкі «Лёс чалавека праз церні дарога», «Жывая памяць мінулага». Да 65-годдзя з дня нараджэння Владзіміра Ткачова праведзена выстаўка «Яму без фарты немагчыма жыць». На працягу года ў музеі праходзіць звыш 20 выстаў. Амаль 100-гадовая праца 4 пакаленняў лягла ў аснову выстаўкі «Вера, любоў і надзея». Арганізатары выстаўкі – прадстаўнікі вялікай творчай сям'і селівончыкаў з вёскі Бор Хатлянскага сельсавета. Вера Івановна з'яўляецца лепшым у Беларусі спецыялістам па народных саматканых паясах. У рамках пагаднення аб супрацоўніцтве паміж Рэспублікай Беларусь і Беларускай праваслаўнай царквой музей супрацоўнічае з рэлігійнымі канфесіямі, арганізоўвае правядзенне выставак рэчаў царкоўнага прызначэння, ікон, ладзіць сумесныя мерапрыемствы па ўшанаванню і добраўпарадкаванню месцаў пахаванняў абаронцаў айчыны з удзелам святароў, з улікам царкоўных правіл і традыцый. Музей вядзе актыўную паўсядзённую работу па патрыятычнаму выхаванню моладзі. Да 65-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў быў дадзены старт новай форме работы – аўта-мотапрабегі «Прыйсці і пакланіцца» дарогамі мужнасці з прыпынкамі каля помнікаў землякам і магілам загінуўшых. Музей супрацоўнічае з рознымі установамі раёна. Сумесна ладзяцца мерапрыемствы, такія як з сям'ёй у музей, якое было прысвечана Дню сям'і і Міжнароднаму дню музеяў. У гэты дзень наведвальнікам была прапанавана выстаўка адной карціны, канцэрт жывой музыкі. На сялянскім падворку музея праводзіцца старажытны абрад вяселля, удзельнікам якога мог стаць кожны жадаючы. У
У 2012 годзе распрацавана новая форма правядзення мерапрыемства спектакль падарожжа. Наведвальнікаў чакае вандроўка ў мінулае ў тэатралізаванай форме. Сялянская хата блінамі багата, гульні дзяцей беларусаў, у госці да ульяніцы, ад блакітных кветак да кашулі дзетак.